Василий, час вяртацца, гости чакаюць. Давай паветра глытнем. Пабудуць хвілінку без нас. Але маці твоя сварыцца будзе. Я і так разумею, што сям'я твоя не радая. Што з мяне ўзяць? Сіраты. Перастань. Маці моя, як убачыла, які ты пасаг зрабіла, якія кашулі мне ды братам павышывала, дык адразу зразумела, мы не прападзем. А ў мяне ж братоў сясцёр 9 чалавек, зямлі з барані скок. Не надта сям'я багацейшая, каб цябе папікаць. Але як мы жыць будзем? Я ж вышытымі кашулямі не накармлю цябе. Я цябе накармлю. Поеду ў горад. Там працы хапае. А я? Я адна тут буду? Не бойся, Касю, я ж не навек поеду. Зараблю грошай троху. Можа, і шчасце выпадзе. Шчасце? А мне якое шчасце без цябе? А калі здарыцца ў гэтым горадзе штосьці? Перастань, Касю, не такі страшны гэты горад. Быў там ужо. На фабрыку, якую пайду, церамізнікам. Ну і вяртацца ж буду. Пару месяцаў тут, пару месяцаў там. Што ж ты такое кажаш, Василю? Мы не паспелі вяселле справіць. Мне і так усё жыццё не было каму добрае слова сказаць. Не бойся, Касю. Гэта толькі ў казках всё з вяселлем заканчваецца. А ў жыцці з вяселля толькі пачынаецца. Там, у тым горадзе, дзяўчаты прыгожыя ходзяць. Все ў сукенках крамных. Ну, хочаш, табе сукенку прывязу. Боже, Касю, перастань. Каб не кахаў я толькі цябе, ці лазілі б мы сёння вяселле. Я гаварыць прыгожа не ўмею, але абяцаю. А гэтых гарадскіх я нават глядзець не буду. Добра. Вось і хадзём да гасцей. Я ж не зараз еду. Час вяселля. Хадзем, а то халадно. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграмы «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць, а яшчэ я гісторык і з радасцю падзелюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння, нарэшце, мы пагаворым пра мужчынскі строй, а дакладней пра традыцыйны мужчынскі строй цэнтральнай Беларусі. Так, я табе паклала хлеб, гуркі, сала, сыр, парцянкі на змену, вязаныя шкарпэткі цёплыя. Тут у шабеце тытунь, толькі шмат не палі, я не хачу, каб ты з вусамі жоўтымі вярнуўся. А можа, мне і кашулю іншую дасі ўсё ж такі? Не. Няхай усе ў гэтым горадзе бачаць, які ты прыгожы. І жанаты. Калі ў чалавека ёсць вышытая кашуля, значыць, было каму яе вышыць. Ну, Кася, што з тобой рабіць? Нічога. Просто ведай, што я цябе чакаю. І няхай хаця бы кашуля пра мяне нагадвае. Пакуль ты яе носіш, ты мой. Ты ўсё раўнуеш да нейкіх гарадскіх дзяўчат, якіх ніколі ў жыцці не бачыла. Не. Але лепей табе іх не бачыць. Всё, ідзі, я больш цябе не трымаю. Давай. Хаця не, трэба прысесці на дарожку, сядай. Всё, ідзі. Ох, і раўнівая ж ты, аж сэрца гарыць. Мужчынскія традыцыйныя строі з тэрыторыі Беларусі значна горш, чым жаночыя, на жаль, паддаюцца фіксацыі, сістэматызацыі, вывучэнню. Чаму? Таму што, так склалася гістарычна, мужчыны і хлопцы былі больш мабільнай катэгорыяй насельніцтва. Рэформа 1861 года, тая, якая адмяніла прыгоннае права, перастала замацоўваць людзей за зямлёй. І калі ў цябе бедны надзел, то можна перастаць гараваць над яго неўрадлівасцю, ліць слёзы і баяцца памерці з голаду. Можна проста пайсці ў горад, каб зарабляць грошы там. І менавіта ў 19 стагоддзі стала актыўна практыкавацца адыходніцтва, калі мужчыны і хлопцы ішлі на фабрыкі, на заводы, на мануфактуры, хтосьці вадзіў плыты і віціны па рэках, хтосьці ўвогуле ішоў у шахты Донбаса, а хтосьці нават з'язджаў за акіян, каб ужо ніколі не вярнуцца.
І вось менавіта праз такіх адыходнікаў, якія ішлі ў горад, а потым вярталіся назад у родную вёску, і ішло разбурэнне традыцыйнай культуры. А самай уразлівай часткай культуры традыцыйнай была мода, адзенне, тое, як людзі выглядалі. І таму зразумела, што мужчынскі строй значна хутчэй за жаночы стаў губляць свае лакальныя асаблівасці, і яго вельмі цяжка даследаваць, вывучыць, сістэматызаваць. Але ўсё ж такі штосьці па крупінках сабраць можна. І акурат дазвольце мне распавесці пра тое, як выглядалі мужчыны, з чаго ўвогуле складаўся традыцыйны строй. Традыцыйны комплекс цэнтральнай Беларусі меў хаджэнне на тэрыторыі мінскай і заходняй часткі Магілёўскай абласцей. У яго ўваходзілі белая даматканая кашуля з вышыўкай, камізэлька і хустка-каляшыйка, нагавіцы і тканы ўзорысты пояс, а дапаўнялі ўсё аксесуары, такія як скураная каліта шабета, галаўны ўбор і нават часам ножык прывязаны да пояса. Але насамрэч у мужчынскім строі прасцей выявіць адрозненні ў межах узроста, у чым у межах пэўных рэгіёнаў. Напрыклад, строй юнака адрозніваўся ад строя сталага мужчыны. І гэта дае рэканструктарам пэўную свабоду. Этнаграфія дазваляе вылучыць агульныя рысы, уласцівыя для ўсёй тэрыторыі Беларусі. Напрыклад, нагавіцы і кашулі насілі паўсюдна, ці то пад Мінскам, ці то пад Брэстам. І акурат з кашулі я бы хацела распачаць свой разбор мужчынскага строю. Найбольш старажытны, архаічны, традыцыйны элемент мужчынскага строю – гэта кашуля. Прычым насілі кашулі ўсе, незалежна ад узросту, незалежна ад сацыяльнага статусу, незалежна ад таго, свята гэта ці будзённы дзень. Кашуля складаецца з некалькіх элементаў, якія ў аснове сваёй заўсёды маюць квадратную альбо прамавугольную форму. Самая асноўная частка – гэта стан. Гэта палатно, якое перагнута ў раёне плеч. Звярніце, калі ласка, увагу, вось на маёй кашулі няма плечавога шва. Гэта адзін і той жа кавалак тканіны. Далей ёсць рукавы, якія таксама з'яўляюцца прамавугольнымі кавалкамі, прычым шырыня рукавоў абумоўлена таксама шырынёй стана, шырынёй даматканага палатна. А шырыня магла быць ад 30 до 60 сантыметраў. У маім выпадку рукавы – гэта проста палатно, перагнутае ўздоўж асновы. Замацоўваліся рукавы і стан такімі прамавугольнымі ці квадратнымі цвіклямі, маленечкімі вставачкамі, якія забяспечвалі свабоду прылягання і рухаў. Мая кашуля – гэта рэпліка вянчальнай кашулі з вёскі Зялёнкі. Пры тым, што я таксама яе шыла як вянчальную вясельную кашулю. Мой муж нават хадзіў у ёй у ЗАГС. На жаль, нам не давялося справіць вяселле па ўсіх правілах, бо трэба было з'язджаць з Беларусі, але і зараз гэтая кашуля апранаецца на ўрачыстасці, на святы ці нават служыць выставачным экспанатам. Як кажуць, стварэнне кашуль выклікае прывыканне, таму, калі вам хочацца адчуць напоўніцу гэтай вайб беларускай традыцыйнай культуры, паспрабуйце сшыць мужчынскую ў першую чаргу кашулю. Гэта і прасцей, і лягчэй, чым шыць жаночую. Паспрабуйце, і я ўпэўнена, вам спадабаецца, і вы потым проста не зможаце спыніцца. Ва ўмовах, калі сын дакладна паўтараў жыццёвы шлях свайго бацькі, лад існавання не мяняўся цягам многіх пакаленняў, сялянскі строй таксама вельмі марудна зазнаваў змены. Да сярэдзіны 19 стагоддзя гэтых зменаў амаль не адчувалася. Так, трошкі мяняліся колеры, трошкі мяняўся крой, але ўсе структурныя элементы заставаліся тымі ж самымі. І адзін з самых кансерватыўных, як гэта не дзіўна, элементаў мужчынскага строю – гэта нагавіцы. Элемент, пра які гавораць вельмі рэдка, але дарма. Ён заслуговвае увагі не меншай, чым усе астатнія складнікі мужчынскага строю. Што
штаны звычайна шыліся з палатна, з сукна, з паўсукна. Напрыклад, мае нагавіцы пашытыя з палатна саржавага перапляцення, гэта значыць у ёлачку. Прычым крой штаноў быў вельмі традыцыйны, і ён не мяняўся цягам нават тысячагоддзяў. У аснове сваёй былі дзве трубы, два палатняных кавалкі, якія складваліся ўздоўж і атрымліваліся калашыны, нагавіцы. Калі вы прыгледзіцеся, то убачыце, што тут няма бакавога шва. А ў сярэдзіне ўшывалася цвікля. Яна магла быць трохвугольнай, прамавугольнай і нават квадратнай. І мела вельмі адметныя назвы, напрыклад, ластаўка альбо гузенне. І сапраўды цікава тое, што крой штаноў не мяняўся цягам многіх стагоддзяў. І зараз некаторыя рэканструктары могуць выкарыстоўваць свае нагавіцы і для таго, каб з'ездзіць на фестываль, прысвечаны ранняму сярэднявеччу, эпосе вікінгаў, і таксама апрануць іх пад традыцыйны строй. Гэта вельмі зручна. Нават самы бедны мужык не ставіўся абыякава да свайго строю, да свайго касцюму. У сялян існавала сваё традыцыйнае разуменне моды, але прыхільнікамі новаўвядзенняў часцей за ўсё была моладзь, якая ехала ў гарады, а потым вярталася назад і прывозіла новыя павевы. Менавіта такім модным павевам стала камізэлька, якая была запазычаная з мяшчанскага гарадскога строю. А дапаўнялася яна хусткай-каляшыйкай. Прычым этнограф Запольскі пісаў пра тое, што такую хустку насілі і ўзімку, і ўлетку, і з'явіцца без яе на людзях было чымсьці непрыстойным. А якія яшчэ аксесуары існавалі ў мужчынскім строі? Насамрэч, іх не так мала, як можа падацца. Ты дурань! Зараз самая прыбытковая пара, і дзіўна, што ты зараз сыходзіш, калі можна атрымаць неблагі пажытак. Я патрэбен дома. Это дзіўны ты чалавек. Зараз самыя перспектывы. А ты прэшся ў сваю гнілую хату да сваёй цёмнай вясковай бабы. Что ты сказал? Тихо, я пожартовал. Я пожартовал, ты что, дуб жартов не разумеешь, ну? Ведаеш? А я нават зайздрошчу табе трохі. Табе ёсць куды вяртацца, а мне... Я калі памру сёння, такі не паплаче ніхто. Слухай, а можа мае рацыю Гірш, ну, который са мной на фабрыцы працуе? Трэба ехаць за акіян, а? Вот тут перспектывы не будзе. Тут толькі пачынаеш вылазіць наверх, уздыхнуць, і жыццё цябе, оп, асаджвае. Куды лезеш, халоп? Сядзі, не вылазь! Маеш што ўшавець? Слухай, а кажуць, ёсць такая краіна Аргентына. Там заўсёды цёпла, а яшчэ ёсць Амерыка. Кажуць, што там за некалькі год можна зарабіць на дом. Можа, варта, а? Нічога ж не трымае. Мяне трымае. Ты правы, мне ёсць куды вяртацца. А куды ісці, як жыць, это кожны сам вырашае. А я ўжо вырашыў. Сёння ў парку гулянні пайду якіх маладых праляк знайду. А ты давай, ідзі ў сваю глухамань, бо вёску з цябе ніколі не выгна, там пагразнеш па самыя вушы на ўсё жыццё. Бывай, сусед. Бывай, сялянскі ты сын, добрай дарогі. Якуб Колас у сваёй першай этнаграфічнай працы «Наша сяло, людзі і што робіцца ў сяле» так апісваў змены ў сваёй роднай вёсцы Мікалаеўшчына, у якой у 1880-1890 гады шырока практыкавалася адыходніцтва на заробкі ў вялікія прамысловыя цэнтры. У будны дзень, у рабочы час яны носяць кужэльную кашулю і зрэбныя порткі.
Ідуць на работу ўлетку ўсяляк. Адны босыя, другія ў лапцях, а іншыя ў ботах. А на святы дзень у ўсякага ёсць новая чыстая шапка, летам з брылем, а зімою аблавухая кучомка, камізэлька, чысты суконны або крамны пільчак, крамныя порткі, боты. А маладыя хлопцы ходзяць яшчэ чысцей. Іншы так убярэцца ў святы дзень, што ўсё роўна як паніч. Порткі драпавыя на выпуск, пільчак хорошы, шапка з шырокім верхам, а возьме ў рукі парасон, ды яшчэ як начэпіць загарак. Мянялася жыццё, мяняліся людзі. У 16 стагоддзі насельніцтва Вялікага княства Літоўскага хутка прызвычаілася да курэння тытуню, у той час як у маскоўскай дзяржаве ўжыванне тытуню было строга забаронена ажно да Петра I. Таму менавіта з гэтага часу скураная сумачка шабета альбо каліта, якую прымацоўвалі да пояса або насілі на раменчыку праз плячо, стала служыць для захавання тытуню, люлькі і прылад для высякання агню. Дарэчы, курэнне было прывілей толькі сямейных дарослых мужчын. Нежанатым хлопцам, пакуль яны не заводзілі самастойнай гаспадаркі, бацькі курыць строга забранялі. Нашэнне каліты мужчынамі сталага веку было ледзьве не абавязковым. У ёй быў крэмень, крэсіва, губка, гэта бярозавы грыб, правараны ў шчолак у вадзе з попелам, а таксама люлька, тытунь, а калі ездзілі на кірмаш, то і грошы. Крэмень, крэсіва і губка былі патрэбныя для здабывання агню, бо да пачатку 20 стагоддзя запалкі сяляне амаль не ўжывалі. А ў нашыя часы, пры адсутнасці ў традыцыйным строі кішэняў, шабета таксама можа адыгрываць вельмі важную ролю. У ёй можна захоўваць, напрыклад, мабільны тэлефон, а крэсіва і крэмень выкарыстоўваць хіба для таго, каб эфектна дэманстраваць рэдкі зараз навык высякання агню так, як рабілі гэта 100 гадоў таму. Ты нейкі новы. Цябе не пазнаць. Нават пахнеш горадам. А што, вусы пажаўцелі, як ты прарочыла? Дай паглядзець. Здаецца, не. Але ты выглядаеш як паніч. Як паніч? Ты на рукі паглядзі. Ці панічу сніліся такія рукі? Але ў табе нічога не засталося ад цябе. Нешта засталося. Я той же. І я хоць сваю кашулю знасіў, але ж кожны дзень узгадываў, якія ў цябе рукі залатыя. Ці надоўга ты? Калі зноў у горад? Хутка. Грошы патрэбныя. Але я адчуваю, як табе тут цяжка. Таму, Кацярына, ёсць сур'ёзная размова пра нас, пра тое, як жыць далей. На зломе 19-20 стагоддзя беларуская вёска зазнала незваротныя змены. Мяняліся традыцыі, лад жыцця, культура, знікалі рамёствы, мноства людзей імкнулася ў гарады. Вайна, эпідэміі яшчэ больш абцяжарылі гэтую сітуацыю. А ў гарадах уже ніхто не насіў узорыстыя кашулі і тканыя пэсы. Але ведаеце, нягледзячы на ўсё гэта, надзея, што беларуская культура жыла і будзе жыць, застаецца. Бо калі нават зараз, у 21 стагоддзі мы працягваем вышываць, ткаць, кроіць, значыць, Беларусь жыве і будзе жыць. Гэта была праграма «Нітка зорка». Беражыце сваё. Да сустрэчы. Васіль, вот скажи мне, Амерыка, гэта далей, чым Менск? Напэўна, далей, бо плыць трэба. Але не думаю, што намнога. Табе страшна? Не. З табой нічога не страшна. Тады наперад.
наперад. У добрий шлях.